Мінадукацыі Беларусі зоймецца русіфікацыяй. ААН пацвердзіла злачынствы ў Беларусі, але ці прызнаюць злачынцам Лукашэнку і працяг рэпрэсій, гэтым разам супраць гісторыі. Я, Олесь Залеўскі, вітаю гаспадарства і запрашаю на агляд самых важных і цікавых падзей серады. Цікавых. Наступ на ўсё беларускае, якія вядуць цяперашнія ўлады ў Беларусі, не спыняецца літаральна ані на дзень. Толькі стала вядома пра крымінальныя справы супраць незалежных кнігавыдавецтваў і распаўсюднікаў літаратуры, як рэжым пахваліўся новай, гэтым разам за папулярызацыю сапраўднай гісторыі нашай краіны. Тэму працягне Валера Руселік. Пазіцыянавала сябе як кампетэнтная асоба, абазнаная ў падзеях гэтак званай Вялікай Айчыннай вайны, і вяла на ютубе лекцыі з мэтай рэабілітацыі нацызму для гледачоў, у тым ліку з Беларусі. Гераізавала нацысцкіх злачынцаў і іх памагатых, усхваляла іх злачынствы. Генпракуратура распачала крымінальную справу супраць нашай каляжанкі, вядоўцы і папулярызатаркі беларускай гісторыі Кацярыны Ваданосавай. Согласно материалам дела, 39-летняя уроженка Минска, условная К и В, у нее двойная фамилия, находясь за пределами Беларуси, в группе с иными гражданами, на системной основе изготовляла и размещала на общедоступном ресурсе видеоролики в форме просветительских лекций. В них она манипулировала отдельными фактами из истории страны. Тое, што справа распачатая менавіта супраць Ваданосавай, пішуць рэжымныя прапагандысты, якія неаднойчы цкавалі яе якраз-такі за папулярызацыю гісторыі Беларусі без савецкіх і расійскіх клішэ. Куба казаў: мы прыйшлі сюды як пераможцы, але пераможцы бальшавізму, а не беларусаў. З такімі поглядамі Куба проста не мог не ўвайсці ў канфлікт з іншымі ўплывовымі функцыянерамі. Наколькі Куба быў шчыры ў сваім вось гэтым беларусафільстве, мы не ведаем. Затое мы ведаем дакладна, што такая пазіцыя раздражняла не толькі СС, але і Москву. Падставаю для крымінальнай справы відавочна стаўся выпуск праграмы «Тры зубы пагоня» на канале «Будзьма беларусамі», прысвечаны забойству гаўтляйтера Вільгельма Кубы і міфам савецкай прапаганды вакол яго. Я просто спрабавала асвятліць гэтую всю гісторыю з таямнічым забойствам Вільгельма Кубы, абапіраючыся на дакументы, якія ёсць у адкрытым доступе. Але паколькі гэта вельмі табуяваная тэма, то, канешне, нават самое слово «Куба» у назве, я думаю, спрацавала бы не горш за змест роліка. Адметна, што абвінавачванні ў рэабілітацыі нацызму Генпракуратура нязменна скіроўвае выключна ў боку ўсяго непадкантрольнага рэжыму Лукашэнкі, пачынаючы ад табуяваных гістарычных тэм і сканчаючы нацыянальным бела-чырвона-белым сцягам і поклічам «Жыве Беларусь», якія існавалі задоўга да з'яўлення нацызму. Германия была поднята из руин благодаря очень жесткой власти. И не все только было плохое связано в Германии с известным Адольфом Гитлером. Пры гэтым ані ўхваленні Гітлера Лукашэнкам, ані хаця б захапленне нацызмам ад таго ж прапагандыста Дерманта Генпракуратуру чамусьці зусім не цікавяць. Гэта абсалютна палітызаваная справа, і відавочна тое, што адбываецца з Кацярынай Ваданосавай, гэта справа паказаць: глядзіце, сядзіце і маўчыце. Вы, тыя, хто ў Беларусі яшчэ засталіся гісторыкі, тыя, хто нешта спрабуе друкаваць, сядзіце і маўчыце, таму што з вамі будзе менавіта так. І маўчанне мае быць татальнае. Надоечы КДБ на тле палявання на незалежных кнігароў абвесціў экстрэмісцкім фармаваннем адразу 3 выдавецтвы. Сёння ж стала вядома і пра прызнанне экстрэмісцкай кнігі з успамінамі экс-супрацоўніка НКУС, у якой распавядаецца пра злачынствы сталінскага рэжыму. Валер Руселік, Белсат. Але ў Беларусі будуць папулярызаваць мову, што праўда, расейскую. Міністр адукацыі Андрэй Іванец заявіў пра гароднай арганізацыі расейскай мовы. Частку ягонай прамовы цытуе дзяржаўны тэлеканал ОНТ. Наш президент, уважаемый Александр Григорьевич Лукашенко, русский язык для Республики Беларусь является точно таким же, как и белорусский язык.
Пры гэтым сітуацыя з беларускай мовай у галіне, якую ачольвае Іванец, значна горшая ў параўнанні з расейскай. Сёлета Міністэрства адукацыі адсправаздачылася, што навучанне народнай мове вядзецца ў прыкладна 42% школаў і гімназіяў. Аднак большасць з іх невялікія ўстановы ў сельскай мясцовасці. Таму адсотак вучняў, якія займаюцца па-беларуску, вельмі малы. Паводле Белстату, на канец 24-го у беларускамоўных класах навучаліся каля 8%, з больш як мільёна школьнікаў. А дзяржаўных беларускамоўных ВНУ ў краіне на сёння увогуле не існуе. Расійская мова атрымала статус дзяржаўнай у 95 годзе ў выніку так званага рэферэндуму, які быў прызначаны і праведзены з парушэннем больш як двух дзесяткаў артыкулаў Канстытуцыі законаў. Ну, не кажучы ўжо пра збіццё дэпутатаў парламента ў зале парламента. Рэферэндум такім чынам быў нелегітымны. Інтэрнэт-махляры штодня ўдасканальваюць свае метады, палюючы на грошы даверлівых грамадзянаў. Беларусаў ашукваюць, абяцаючы зніжкі, або вымагаюць сродкі ад імя праваахоўнікаў. Як не стаць ахвярай маніпулятараў і чаму званок ад нібыта дзяр-структураў павінен стаць для вас сігналам небяспекі? Глядзіце ў наступным матэрыяле. Махляры прыдумваюць усё больш складаныя схемы, каб ашукаць беларусаў у інтэрнэце. На Гарадзеншчыне зламыснікі праз Інстаграм прадавалі нядорага шыкоўныя футравыя вырабы. Аднак для пакупкі патрабавалі зрабіць поўную перадаплату, пасля чаго знікалі. Агулам пацярпелі 49 асобаў, аднак падману можна было пазбегнуць. Здесь помогает проверка данных этого магазина или компании. Где эта компания зарегистрирована, по какому номеру или имейлу можно с ней связаться, и какой регистрационный номер в стране, где эта компания зарегистрирована, налогоплательщика. Цікава, што гэты ж самы аккаунт раней выкарыстоўваўся для продажу бытавой тэхнікі і садовай мэблі. Адна жанчына перавяла ім амаль 3500 рублёў за смартфон, якога так і не атрымала. Калі ў горадні злачынцы ціснулі на жаданне зэканоміць, то ў Менску выкарысталі жорсткую псіхалагічную схему запалохвання. Усё пачалося са званка, нібыта з энергазбыту, з прапановай замяніць лічыльнікі. Аднак спачатку загадалі прадыктаваць код з СМС-паведамлення. Пазней пенсіянерцы патэлефанавалі нібыта з камітэту дзяржкантролю, ды папярэдзілі, ад ейнага імя праводзяцца незаконныя аперацыі. Каб пазбегнуць турмы, трэба перадаць грошы кур'еру для дэкларавання. Пенсионерка поверила и отдала прибывшему курьеру более 29 тысяч рублей. Сыщики установили, что деньги у мечанки забрал 22-летний житель Гомеля, который сам стал жертвой аферистов и думал, что помогает пенсионерам. Хлопец забраў грошы і вывез іх у суседнюю краіну, нават не падазраючы, што удзельнічае ў злачынстве. Цяпер яму давядзецца адказваць перад законам. Андрей Сульжыц, Белсат. Звыш даходы ў Беларусі атрымліваюць менш як 8 тысяч чалавек. Гэта менш за 0,1% ўсіх занятых у эканоміцы. Большасць з іх жыве ў Менску, а ў рэгіёнах значна больш людзей, якія наадварот не дацягваюць да бюджэту пражытковага мінімуму. Чаму афіцыйная статыстыка выглядае лепш, чым ёсць насамрэч, распавядзе Юлія Цельпук. Сталічныя вуліцы, штодзённы натоўп. Менавіта сярод менчукоў сустранем найбольш заможных людзей. Паводле Міністэрства падаткаў і збораў 60% леташніх дэкларацыяў аб звышдаходах прыйшлі з галоўнага беларускага гораду. Яшчэ 15% з Менскай вобласці і астатнія 25% з іншых 5 рэгіёнаў. Это трудно объяснимо, потому что, во-первых, в Минске и Минской области наибольшее число жителей, и плюс здесь, конечно, сосредоточены основные финансовые потоки. Поэтому в этом году тоже не забываем, кто обязан, должны представить эту декларацию. Паводле яшчэ старых ставак, з даходаў да 220 тысячаў рублёў дзяржава летась забірала стандартную 8-ю частку, з даходаў звыш гэтай рысы ўжо 1/4. Людзі з так званым звышпрыбыткам, гэта айцішнікі, топ-менеджеры і ўласнікі буйнога бізнесу, і гэта адзін чалавек з 1118. Падатак да гэтых звышдаходаў прымяняецца ад сумаў меншых за 5000 евро ў месяц. Ну, гэта звычайны сярэдні заробак нават
для нейкіх працаўнікоў, не проста прадстаўнікоў сфераў IT і высокатэхналагічных альбо бізнеса ў краінах Еўрапейскага звязу. Паводле Белстату, у сярэднім 3,4% насельніцтва маюць наадварот звыш нізкі даход, меншы за бюджэт пражыткавага мінімуму. Такіх беларусаў у 40 разоў больш, чымся заможных. Калі ў Менску гэта толькі адсотак насельніцтва, то на Магілёўшчыне і Гомельшчыне 5%. Паводле еўрапейскай метадалогіі, мяжа беднасці на ўзроўні 60% медыяннага заробку. Калі б Белстат лічыў як суседнія Літва і Польшча, і ў Беларусі тады лічбы вырастуць у некалькі разоў, можа быць на некалькі десяткаў процентаў, бо пры сённяшніх сярэдніх сённяшніх медыянных доходах яны павінны атрымліваць у 2,5 разы больш за бюджэт пражыткавага мінімуму, альбо ў абсалютных лічбах там порядка 1000 беларускіх рублёў. І наадварот, калі б Літва выкарыстоўвала беларускі бюджэт пражыткавага мінімуму $132, паказнік беднасці ў іх быў бы блізкі нулю. У звестках Белстату ёсць яшчэ адна асаблівасць. На вёсцы колькасць малазабяспечаных удвая большая, але і там, і ў горадзе яна зменшылася цягам года. Вось толькі прычына не паляпшэння ўмоваў жыцця, а скарачэння колькасці жыхароў. У Беларусі агулам і ў глыбінцы праз уцёкі насельніцтва ў буйнейшыя гарады. Юлія Цяльпук, Белсат. Цалкам забараніць гандаль з Беларусю і Расіяй. З такім заклікам Верховная Рада Украіны звярнулася да ўрадаў Польшчы, Фінляндыі, Літвы, Латвіі і Эстоніі. Гэтае рашэнне падтрымалі 257 дэпутатаў украінскага парламенту і 49 не галасавалі. У закліку, апублікаваным на сайце Верховнай Рады, адзначана, што, нягледзячы на санкцыі, гандаль з еўразвязам дагэтуль застаецца значнай крыніцай прыбыткаў для рэжымаў у Менску і Маскве. Паводле статыстыкі Брусэлю, напрыклад, за 11 месяцаў 2024 года ЕЗ прадаў у Беларусь тавару больш як на 6,5 мільярдаў еўраў, а закупіў у Беларусі прыблізна на 1 мільярд 200 мільёнаў еўро. Адметна, што афіцыйнай публікацыі украінскага парламенту слова «Беларусь» некалькі разоў напісалі з малой літары, паставіўшы ў адзін шэраг з Расіяй. Тым часам незалежная міжнародная камісія ААН прызнала перамяшчэнне ўкраінскіх дзяцей у Расію і Беларусь злачынствам супраць чалавечнасці. Там прааналізавалі справы 1200 вывезеных дзяцей з 5 рэгіёнаў Украіны, 80% з якіх дагэтуль не ўдалося вярнуць на радзіму. Афіцыйны Кіеў заяўляў, што за гады паўнамаштабнай вайны ў Расіі і Беларусь незаконна вывезлі прыблізна 20 тысячаў дзяцей. У 2023 Міжнародны крымінальны суд выдаў ордары на арышт прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна і амбудсмена па правах дзіцяці Марыі Львовай-Бяловай. Паводле ацэнак Народнага антыкрызіснага ўпраўлення на тэрыторыі Беларусі вывезлі як мінімум 3,5 тысячы непаўналетніх украінцаў. Каб працягнуць рэжым Лукашэнкі да адказнасці за гэтае злачынства, НАУ неаднаразова перадавала матэрыялы з доказамі ў суд у Гаазе. І да падзеяў у Іране. Амерыканскія войскі сёння раніцаю знішчылі паблізу Хурмузскай пратокі некалькі іранскіх мінна-вайсковых караблёў. У тым ліку 16 мінных загараджальнікаў, паведамляе цэнтральнае камандаванне ўзброеных сілаў ЗША. Сцвярджаецца, што тым самым была сарваная спроба пачаць мініраванне стратэгічна важнай пратокі. Пра планы ўладаў Ірану замінировать Хурмузскую пратоку раней са спасылкаю на інфармацыю выведкі ЗША паведамляў тэлеканал CBS. Адзначалася, што для мініравання пратокі плануецца выкарыстоўваць невялікія судны з 2-3 мінамі на борце. Агульная колькасць мінаў іранскай, расійскай, кітайскай вытворчасці можа скласці да 6 тысячаў. Праз Хурмузскую пратоку праходзіць больш за 20% усіх сусветных паставак нафты і газу. Ускладненне судаходства ў ёй з пачаткам вайсковай аперацыі супраць Ірану сталася адным з асноўных фактараў рэзкага росту коштаў на сыравіну. Штогадовы фронт барацьбы за ураджай адкрыты. На Берасцейшчыне пачаліся ўбу. А ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі адсправаздачылася пра гатовасць тэхнікі на 94%. Падрыхтаваныя і ўгнаенні, і насенне. Галоўная праблема – бракуе працаўнікоў. Як плануеце вырашаць і чаму ў Беларусі сяўба ды ўборка штогод пераўтвараюцца ў бітву? Працягне Ірына Дарафійчук. У гаспадарцы Любань на Кобрыншчыне сёння пачалі сеяць авёс. А дадаюць угнаенні ўжо з мінулага тыдня, заяўляюць на дзяржаўным тэлебачанні мясцовыя ўлады.
Завтра, послезавтра в эту компанию начнут втягиваться все хозяйства. То есть ранние зерновые пойдем сеять. Міністэрства сельскай гаспадаркі справаздачыцца пра гатовасць да пасяўной і абяцае ўкласціся ў 2 тыдні. Пры гэтым чыноўнікі прагаварыліся, што ўгнаенні часта адгружаюцца з заводаў у гаспадаркі без своечасовай аплаты, цытата, «пад чэснае слова», а палівам, маўляў, мае забяспечыць дзяржава. Самая большая проблема вот в этих колхозах то, что нет денег на удобрения, нет денег на топливо. Вот говорят, поможем топливом, поможем удобрениями, поможем семенами, потому что колхоз – это такое вот мертворожденное дитя, которое не способно само жить, которое надо постоянно подкармливать. Яшчэ адна прызнаная чыноўнікамі праблема – недахоп свайго насення. Калі збожжавыя кукуруза, рапс, бульба і лён пераважна айчынныя, то цукровыя буракі толькі на 2% засяваюцца беларускім насеннем. Бывшие, скажем, наработки с Сербией, с Польшей, в силу определенных событий, эти гибриды даже не получается заниматься их воспроизводством, и теперь идет развитие только в сотрудничестве с российскими селекционерами. Ну и, наверное, самый больной вопрос – это семена овощей, а если точнее гибриды овощей. Здесь также в свое время была утеряна селекционная, скажем, часть, составляющая. Хоць тэхніка, падрыхтаваная да працы толькі на 94%, сцвярджаецца, што праблемаў з запчасткамі не будзе, бо трактары пераважна беларускія. А вось працаўнікоў бракуе амаль 2500. Будет привлечено 1000 человек из промышленных предприятий, 660 человек это будут у нас практиканты, студенты из профессионально-технических училищ, высших учебных заведений и других организаций. А также будет более 1000 человек привлечено по гражданско-правовым договорам. Кіраўніцтва сельскагаспадарчых прадпрыемстваў не мае рычагоў для самастойнага развязання сваіх праблемаў, падкрэслівае Миколай Лысянков. Кадров не хватает, он не может зарплату поднять, он не может платить столько, сколько там стоит этот человек, да? Он не может там в 2-3 раза больше заплатить зарплату, если заплатит, то его в тюрьму посадят за это, да. Он не может удобрения, даже если какие-то критически важные нужны, да, именно в эту минуту внести, а то много потеряем. Фермер купит, даже задорого купит, но чтобы спасти урожай. Предать колхозу не может, он в тюрьму сядет за то, что переплатил. Сельская гаспадарка мае падтрыманне ад дзяржавы і ў еўрапейскіх краінах, падкрэслівае наш эксперт. Але фермер там самастойна вырашае, як выкарыстоўваць гэтую дапамогу. Таму не патрэбныя і дзяржаўныя камісіі, што спраўджваюць гатовасць да пасяўной, як гэта адбываецца ў Беларусі. Ірына Дарафейчук, Белсат. А тым часам у Літве адзначылі дзень аднаўлення незалежнасці. У Вільні каля сейму паднялі сцягі балтыйскіх краінаў і Украіны, а па праспекце Гедыміна прайшло святочнае шэсце. На ім побач з літоўскімі былі і беларускія бел-чырвона-белыя сцягі. Кадры са святочнай Вільні далей у нашым эфіры. Я думаю, што шлях літоўскай свабоды паказвае, што і Беларусь, беларускі народ таксама заслугоўваюць сваю свабоду, сваю магчымасць будаваць незалежнае жыццё і цешыцца вынікамі гэтай працы. Так што пажадаў бы і беларускім людзям свабоды, незалежнага мыслення і добрага суседства з дружалюбным літоўскім народам. Гэта прыклад, каб не трэба некалі апускаць рукі і ісці в кірунку, які запланаваны і які ёсць візія. А беларусы мают визию. Это очень важный день и для белорусов, и для Литвы. Потому что все-таки, когда мы говорим о времена Союза, то тогда очень плотно Литва и Беларусь шли вместе. Калісьці люди показали, что важна не моц, а важен дух, важна воля. И каким бы ты ни был государством, большим или великим, только твоя воля позволит быть тебе свободным.
У аб'ектыве ставім кропку, больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсат.eu. Мы ж працягваем інфармацыйны вечар публіцыстычным блокам. Наперадзе студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Юліяй Лабанавай. Юля, табе слова. Вітаю, спадарства. Сёння пацікавімся, як офіс Святланы Ціханаўскай ставіцца да звароту Верховнай Рады Украіны, да ўрадаў краінаў Балтыі, Польшчы і Фінляндыі забараніць гандаль з Беларусю. А таксама пагаворым, ці засталіся бяспечныя гістарычныя тэмы для папулярызатараў у сацыяльных медыях. Да эфіру далучацца тэлевядоўца, аўтарка культурніцкіх і гістарычных праграмаў Кацярына Ваданосава, так што далучайцеся. Ну, яшчэ толькі дадам, што яшчэ будзе рэпартаж інтэрв'ю Аліса Сіліча з Брюсселя, так што не пераключаемся, застаемся з намі. Жывы эфір. Юлія Лабанова і Олег Залевскі. Вітаем яшчэ раз спадарства і пачынаем нашу першую тэму. Спыніць гандаль з Беларусю Расіі заклікае Верховная Рада Украіны. Яна адрасавала свой зварот да Польшчы, краінаў Балтыі і Фінляндыі. Гаворка вядзецца пра ўсе юрыдычныя аперацыі ў сферы гандлю і перамяшчэння тавараў. Паводле Верховнай Рады, нягледзячы на санкцыі, Еўрапейскі звяз працягвае весці гандаль з Расіяй і Беларусю і тым самым эканамічна падтрымлівае рэжыму абедзвюх краінаў. У той жа час сувязі беларускіх дэмакратычных сілаў з краінамі Балтыі, Польшчай і Украінай наадварот мацнеюць. У гэтым месяцы Святлана Ціханаўская плануе наведаць з афіцыйным візітам Кіеў. Гэта стала магчымым пасля яе сустрэчы з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім у Вільні напрыканцы студзеня. Тым часам Святлана Ціханаўская і прадстаўнікі яе офісу накіроўваюцца ў Рыгу, дзе ўжо заўтра іх чакае шэраг важных сустрэчаў у межах афіцыйнага візіту. Ну што ж, абмяркуем гэтыя навіны з Денісам Кучынскім, дарадцам Святланы Ціханаўскай у пытаннях дыпламатыі. Вітаем вас, спадару Денис. Вечар добры. Прывітанне, добрый вечар вам. Што ж, з'явілася сёння такая навіна пра прапанову забараніць гандаль шэрагу краінаў з Беларусю. Як офіс Святланы Ціханаўскай ставіцца да гэтай прапановы? Мы заўсёды адвакавалі за тое, каб у пытанні ціску і санкцый сапраўды шукаць такія магчымасці, каб пазбавіць рэжым ад сродкаў фінансавання, таму што ад гандлю, ад таго, што рэжым мае як бы таксама ад дапамогі Расіі ў вайне супраць Украіны, на гэтыя грошы пасля будуюцца турмы, як бы працягваюцца рэпрэсіі, і вся як бы рэпрэсіўная машына з гэтых сродкаў працуе. Таму мы заўсёды казалі пра тое, што важна сапраўды пазбаўляць такой магчымасці рэжым зарабляць грошы і пазбаўляць іх такога, у тым ліку праз такі санкцыйны ціск і праз ціск праз спыненне там і транзіту тавараў і гандлю. Вось, таму тут вельмі важна, каб у гэтай дыскусіі, як і заўсёды, як мы кажам, пытанні санкцый, каб яны былі падзяляліся паміж рэжымам і паміж людзьмі, каб тыя санкцыі, якія выкарыстоўваюцца, той ціск на гандаль, на тыя сродкі для Лукашэнкі, каб яны не закраналі людзей, каб у людзей працягвалася выдаваць візы, мабільнасць. Вось, і то бок тут у гэтым пытанні наогул ціску і санкцыі мы заўсёды кажам пра такі вось разумны падыход і баланс. Вось, але тут безумоўна тое, што кажа ўрад Украіны і парламент, сапраўды зараз існуюць і лазейкі, якія пастаянна трэба закрываць. Тут велізарную працу сапраўды робіць Белпол, вось, які таксама будзе вось якраз і ў Рызе, і ў Таліне учора, і в Лондоне прайшлі кансультацыі таксама, у тым ліку па вось такіх пытаннях, як закрываць гэтыя лазейкі, і каб не рэжым у Менску лукашэнкаўскі, не Расія не абыходзілі санкцыі і не мелі дадатковыя сродкі для сваіх рэпрэсійных машын. Але, Денис, але вось наколькі саме ты заклік, калі мы кажам пра Верховную Раду Украіны і ўлічваючы так цяпер ролю і цесныя сувязі паміж афіцыйным Кіевам і дэмакратычнымі сіламі вамі, наколькі гэты заклік, на вашу думку, нагу рэалізуемы, дасягальны? Фактычна, іх заклік сведчыць пра поўнае эмбарга гандлёвае Беларусі з боку суседзяў. Ну, так кладучы руку на сэрца, гэта не атрымалася зрабіць нават з Расіяй пасля поўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну. Дык
наколькі гэта магчыма з Беларусю, ну, шансаў, як вам бачыцца? Мне здаецца, калі не спрабаваць, то тады нічога і не атрымаецца. То бок сапраўды тут адно з пытанняў, якое абмяркоўвала Святлана Ціханаўская на білатэральнай сустрэчы з прэзідэнтам Зеленскім, акурат было пытанне ўзмацнення санкцыйнага ціску, ўзмацнення менавіта на рэжым Лукашэнкі. Як ведаем, прэзідэнт Зеленскі пасля ўвёў санкцыі супраць Лукашэнкі, і аб'яднаны пераходны кабінет таксама прапанаваў новыя прапановы для такого ціску. І тут сапраўды тут трэба працаваць, это трэба большую адвакацыю мець. Я думаю, якраз такі з краінамі і Балты, і Польшы. Зразумела, што гэта не проста, але ну, з гэтым трэба як бы адвакаваць, працаваць, і будзем мы таксама заўтра абмяркоўваць на сустрэчы з прэзідэнтам Латвіі в міністэрстве, з міністркай замежных спраў, таму што тут трэба сапраўды шукаць такія магчымасці і шукаць розныя варыянты для того, каб не даваць рэжыму палёгку. Вось, калі там это не поўны эмбарга, але калі ўсё адно будзе абмежаваны як бы там пэўны і гандаль, і там дадатковыя транзіт таксама, трэцяй краіны, вось тое, што мы размаўлялі якраз у Великабрытаніі, у іншых краінах, это пра тое, каб квоты ўводзіліся, да, для трэціх краін таксама. Таму што все адно санкцыі як бы знаходзяць, як абыходзяць, знаходзяць, як ствараць новыя кампаніі, з гэтых все лазейкі рабіць. Таму тут, я думаю, пытанне перадусім фокусу і пытанне вось этой такой інтэнцыі, да, гэта рабіць. І тут вельмі важна, конечно, што Украіна і украінскі парламент, і ад прэзідэнта вось мы гэта чуем таксама Зеленскага, што яны будуць займацца зараз таксама гэтым пытаннем больш пільна. Вось, таму я думаю, што это сапраўды кепская навіна для Лукашэнкі, а па вынікі будзем глядзець, якія будуць. Зразумела, я згодны з вами, што гэта непроста, але трэба над гэтым працаваць. Калі вы закранулі ўжо Латвію, давайте перайдзем да гэтай краіны. Ёсць цэлы шэраг праблемаў, пытанняў, з якімі сутыкаюцца беларусы ў гэтай краіне. Перадусім гэта выдачы візаў, гэта падаўжэнне відаў на жыхарства, гэта дазволы на працу. І ёсць такія яскравыя прыклады, што людзей нават звальнялі з працаў на так званых аб'ектах, звязаных з бяспекаю. Гэта датычыла людзей, якія, напрыклад, 20 гадоў таму працавалі на службе, звязанай з войскам, і страцілі працу. Ці ёсць нейкі план у дэмакратычных сілах, як зрабіць дыверсіфікацыю гэтых людзей, падзяліць, можа быць, на белыя спісы тых, хто можа застацца ў краіне, працаваць, і хто не можа, хто з'яўляецца той патэнцыйнай пагрозай? Сапраўды сітуацыя вось з этой дыверсіфікацыі, асабліва ў Латвіі, адна з найбольш складаных. Вось, і вось той прыклад, які вы сказалі пра там і бальніцу ў Даўгапілсе, і мы зараз таксама запытваем дадатковыя падрабязнасці. Фінальнае рашэнне яшчэ пакуль не прынятае, але это тое, што мы будзем заўтра абмяркоўваць і ў міністэрстве, і з прэзідэнтам таксама. Літаральна праз 15 хвілін пачнецца таксама сустрэча Святланы Ціханаўскай з беларускай дыяспорай, дзе мы зберем больш падрабязнасцяў па кожным кейсе. І тут мушу адзначыць таксама вельмі важную працу, якую робіць беларуская дыяспора ў Латвіі, у прыватнасці арганізацыя Суполка, якія дасылаюць заўсёды лісты ў мясцовыя дзяржаўныя структуры, арганізацыя Мара, якая працуе з беларускімі бежанцамі, арганізацыя Світанак, вось, якая прасоўвае беларускую культуру. Вот тут мы сапраўды, тут вельмі важна такой мець больш як бы разумны і лагічны падыход у гэтым размежаванні. І я думаю, адзін з аргументаў, які заўтра мы будзем выкарыстоўваць на сустрэчах, гэта менавіта аргумент Украіны прэзідэнта Зеленскага, які таксама зараз публічна і ўжо неаднаразова падкрэслівае, што беларускі рэжым трэба і Лукашэнку трэба адрозніваць ад беларускага народу і ад беларусаў, які не падтрымліваюць эту вайну, каб гэтых абмежаванняў было меней, альбо каб іх наогул не было. З іншага боку, таксама мы мусім разумець, мусім быць адкрытымі, што і нашы краіны-суседзі, яны сутыкаюцца з пастаяннымі атакамі, гібриднымі атакамі з боку рэжыма, спробамі інфільтрацыі, спробамі таксама таго, каб іхнія спецслужбы, КГБ, КДБ і іншыя працавалі. Таму тут зноў-такі мы прапаноўваем як бы дапамогу і у тым, каб выяўляць гэтых людзей, да, каб іх было меней, вось, але мы мусім таксама разумець вось эту як бы інтэнцыю з боку нашых суседзяў. Менавіта ў пытаннях бяспекі, ў пытаннях таксама спробы ўмешальніцтва у выбарчыя працэсы. У Латвіі таксама вось выбары ўжо восені будуць. Таму тут
тут сапраўды трэба пашукаць нейкую формулу. Сапраўды гэта я падкрэслю, што гэта не проста, але мы будзем даводзіць зноў-такі да літоўскага ўрада, да літоўскага прэзідэнта важнасць таго, што беларусы не з'яўляюцца у сваёй большасці, у пераважнай большасці не з'яўляюцца пагрозай. Пагрозай з'яўляецца лукашэнкаўскі рэжым, так і ягоныя агенты і так далей. Тут будзем спрабаваць, так як кажуць, шукаць нейкую формулу, сапраўды, каб адрозніваць, рабіць нейкія выняткі. Тому што, напрыклад, там з нерухомасцю таксама ёсць праблема в Латвіі, але закон ужо прыняты, тут складана яго як бы аднавіць. Але знайсці нейкія выключэнні, выняткі, нейкую формулу гуманітарную таксама, вось это мы будзем спрабаваць дамагчыся. Денис, то давайте про гуманітарную формулу, якая прынамсі цяпер нейкім чынам такім-сякім, але працуе, звязаная з беларускімі палітвязнямі, з вызваленнем іх. Мы ведаем, літоўскія медыі паведамляюць пра прыезд хуткі 18 сакавіка спецпасланніка Дональда Трампа па Беларусі Джона Кола, магчыма, там розныя спекуляцыі, што чарговая партыя палітвязняў ці што яшчэ будзе вызвалена. Пры гэтым вось пра гэтыя падыходы, пры гэтым і санкцыі ж і ў развяз, вы самі сказалі, што будуць толькі пагаршацца, звужацца і пагаршацца, так згушчацца вакол Беларусі. З боку Еўропы вось такая сітуацыя, пры гэтым частка дэмакратычных сілаў. Ну, вот паводле нашых калег з Reform News, сёння там аналітычны артыкул спадара Лаўнікевіча з'явіўся, і ён сцвярджае, вынікае, што частка дэмакратычных сілаў, которая вось апошнім часам выступала актыўна за дыалог не толькі паміж ЗША і Менскам, але і паміж Еўропай і Менскам, еўразвязам, такім чынам зрабіла мядзведжу паслугу для беларускіх дэмакратычных сілаў, для беларускіх палітвязняў. Маўляў, праз гэта сам Менск паверыў у магчымасці дыалогу з Брусэлем, і таму гэтыя заявы апошнія фактычна вашага візаві Максіма Рыжанкова, што чаму там Еўропа маўчыць, мы тут людзей вызваляем, а нічога не адбываецца. Ці вы згодныя з гэтым меркаваннем, што фактычна дэмакратычныя сілы, якія заклікалі да такога дыалогу, яны фактычна і прымарозілі гэты працэс вызвалення палітвязняў, тому што Менск паверыў, што з Еўропай можа пайсці таксама добра, і таму пакуль не выпускае і чакае, што Еўропа якую цану запрапануе за людзей. Я думаю, што тут трэба казаць пра тое, што рэжым у Менску, ён цудоўна ўсё ж такі разумее, які ў Еўропы ёсць патрабаванні, які ў Еўропы ёсць як бы заклікі. І яны разумела тычацца і выпускава і амністыі беларускіх палітвязняў, спынення рэпрэсій, але таксама больш глобальныя. Гэта спынення міграцыйнага крызісу, спынення гібридных атак, этих балёнаў, які в Літву так яны і паляцелі, калі вот это былі заклікі, каб справакаваць Літву на той же дыалог. Рэжым не робіць зараз ніводнага крока насустрач Еўропе. Мы бачым, наадварот, толькі яшчэ большую эскаляцыю і ніводнага як бы кроку насустрач. І таму як бы Еўропа як бы са сваімі прапановамі рэжым іх ведае. Ён ведае, што для гэтага трэба зрабіць. І тут не трэба, зноў-такі, для Еўропы не патрэбна мець некага там асобнага, не ведаю, пасланніка ці яшчэ кагосьці. Калі рэжым будзе гатовы да нейкіх зменаў, я ўпэўнены, яны перададуць гэтыя прапановы праз, не ведаю, кіроўцу амбасады. Але тое, што мы бачым, это то, што рэжым хоча зноў-такі, так вось метафорай такой кажучы, ён хоча купіць дарагую машыну, нейкую Ламбаргіні за 2000 рублёў. Вось, па сутнасці, это тое, што спрабуе рэжым рабіць, абыходзіць іх вакол пальца, не мяняць сітуацыю ўнутры краіны, не змяняць падтрымку для Расіі, толькі яе павялічваць. І зараз як бы Еўропа гэта ведае, і зараз яшчэ больш таксама гэта назірае і бачыць, звяртаючы за тэму Украіны. І чаму вось такія стасункі таксама зараз палепшаюцца яшчэ болей паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі, асабіста прэзідэнткай Святланай Ціханаўскай і прэзідэнтам Зеленскім. Это менш того, у тым ліку таму, што прэзідэнт Зеленскі Украіна бачыць, што Лукашенко робіць. Ягоная як бы дапамога толькі да Расіі павялічваецца. Вось, а то, што вы кажаце там пра аналітыка, вось, я тут згодны з тым, як Белпол таксама пра гэта казаў, што давайте глядзець на факты. А факты менавіта в тым, што павялічваецца эскалацыя, павялічваецца вось эта дапамога, павялічваецца ціск і гібридныя атакі на нашых суседзяў і на Польшу і на Літву. І гэта не тыя стасункі, не тыя варункі, у якіх як бы Еўропа пойдзе на нейкі як бы такі, не ведаю, дыалог, ці змену. І калі мы будзем вспамінаць таксама мінулыя вызваленні, 10 гадоў таму і раней, пачатку былі вызваленні, спачатку былі такія жэсты, пасля ўжо было пытанне там пра санкцыі і гэтак далей. Няма праблемы перадаць паведамленне, няма праблемы з этой камунікацыяй. У Менску працуюць амбасады,
Там ёсць шаржэ, там ёсць дыпламаты, якія камунікуюць, у тым ліку і з тым жа Рыжынковым, і з іншымі. Таму тут як бы задача рэжыма і ў Рыжынкова, і ў іншых это сапраўды як так зрабіць, як так падмануць усіх, каб нічога не змяніць. І зноў-такі в супермаркетах дзверы, да? Адзін чалавек выйшаў, двух пасадзілі. То бок лічба па палітвязнях там практычна амаль не мяняецца, да, па колькасці. Вось у гэтым як бы задача, якая стаіць, якую Лукашенко, я думаю, паставіў сваім і Рыжынкову і іншым, як проста всіх абвесці вакол пальца, нічога не змяніць і зноў выйсці сухім з вады. І быць вось ва ўсей гісторыі такім, ведаеце, напалову вінаватым і па вайне, і па іншым. Это ж не я, это інша. Але не можна, ведаць, нельга быць напалову, як нельга быць напалову цяжарным, вось там цяжарнай, да, то так же нельга быць напалову. Так, тут пытанне адказнасці. Але ці за 30 год кіравання на агул гэтая палітычная адказнасць мы бачылі калісьці. Таму, да, рытарычнае пытанне. Дзякуй вялікі. Дзеніс Кучынскі, дарадца Святланы Ціханаўскай па дыпламатычным пытанням быў з намі на відэасувязі. А мы крочым далей на папулярызатарку беларускай культуры і гісторыю тэлевядоўцу Кацярыну Ваданосаву завялі крымінальную справу. Генеральная пракуратура абвінавачвае блогерку ў рэабілітацыі нацызму. Сама Кацярына ўжо 5 гадоў жыве і працуе ў Польшчы. Ці сапраўды Куба сапраўдны, не кіношны палач беларускага народу? Ці сапраўды яго забойства гэта помста савецкага народу? А калі не, то чыя гэта помста? Тут я нікога не асуджаю, нікога не апраўдываю. Я толькі задаю пытанні. А вы ўжо, калі ласачка, самі думайце. Гэта кавалак з відэа на YouTube-канале «Будзьма беларусамі», дзе вядзецца гаворка пра нямецкага дзяржаўнага і палітычнага дзеяча Вільгельма Кубе, які ў часы Вялікай Айчыннай вайны быў прызначаны гаўляйтарам Беларусі. Менавіта за гэтае відэа Генеральная пракуратура Беларусі завяла на Кацярыну Ваданосаву крымінальную справу. Паводле ведомства, у відэа Кацярына прадстаўляла аўтарскую інтэрпрэтацыю гістарычных падзеяў часоў Великой Отечественной войны и манипулировала историческими фактами. Подобные лекции создавались в целях реабилитации нацизма, предназначались для распространения и свободного просмотра, в том числе на территории Беларуси. В некоторых видеозаписях подозреваемая героизировала нацистских преступников и их пособников, преднамеренно прославляла их и совершенное ими преступления против мирного населения БССР. Відэа Кацярыны Ваданосавай пра гаўляйтара Кубы – частка праекту «Трызуб і пагоня» на YouTube-канале «Будзьма беларусамі» пра гісторыю Беларусі і Украіны. Гаспадарства, даведваемся меркаванне непасрэдна Кацярыны Ваданосавай, якая далучылася да нашага эфіру. Вітаем вас. Вітаем. Добрый вечер. Ужо ведаем, чулі вашу пазіцыю па гэтаму поводу, але менавіта што, на вашу думку, магло прыцягнуць увагу пракуратуры? Няўжо падзеі больш як 80гадовай даўніны заяўляюць небяспеку нейкую для цяперашніх уладаў? Ну, гэта пытанне досыць рытарычнае, як мне падаецца. Ні для каго не сакрэт, што цяперашняя ўлада і рэжым, яны чамусьці менавіта гісторыю часоў Вялікай Отечественнай вайны уяўляюць як такое, як свой крэстраж, як у Гарры Поттера, які, не дай Божа, да якога нават дакрануцца, не тое, што пашкодзіць. Адразу мушу правесці свайго роду дысклеймер, ніякай рэабілітацыі нацызму я не праводзіла. Просто справа ў тым, што сапраўды гісторыя, як і культура агулам і навука, яны вельмі часта недаацэньваюцца, і даволі доўгі час недаацэньваюцца, а потым, калі раптам оказывается, что гэта досыць важныя рэчы, тады вельмі хутка трэба спахапіцца і што-небудзь на раз-два прызнаць экстрэмісцкім і тэрарысцкім, рэабілітацыі нацызму і гэтак далей. Нічога новага пад месяцам не адбываецца. Гэта было як бы прадказальна, таму што гісторыя Вялікай Отечественнай вайны зараз пазіцыянуецца як манаполія дзяржаўнага гістарычнага пункту гледжання, калі можна так выказацца. І той, хто пасягае на гэты дзяржаўны і адзіны верны у двукоссі погляд, той аўтаматычна становіцца злачынцам. А навошта ж манапалізаваць гэты погляд на гісторыю другой айчыннай вайны? Таму што тады прыйдзецца шукаць
адказы на свае пытанні і праблемы, гэтыя адказы будуць балючымі. Як можна, не закранаючы гісторыю Другой сусветнай вайны, аб'ектыўна ацаніць, напрыклад, уплыў камуністычнай ідэалогіі Савецкага Саюза, як магчыма аб'ектыўна ацаніць гістарычныя працэсы і з'явы, якія адбываліся ў нашай краіне цягам 80 гадоў. Безумоўна, гісторыя, пра яе часта кажуць, што яна служыць тым ці іншым рэжымам. Так вось, гісторыя насамрэч штука у пралангаваным часе даволі аб'ектыўная, але на вось гэтай кароткай дыстанцыі даволі лёсавызначальна і даволі важна манапалізаваць права на валоданне гісторыяй, на ідэалагічнае валоданне гісторыяй, таму што той, у каго гісторыя, той адпаведна стварае і будучыню. Так падаецца, прынамсі, уладам. Вось. Хаця, насамрэч, гэта тупіковая даволі ступень развіцця, так бы мовіць, таму што гісторыя абапіраецца на факты, на гістарычныя крыніцы рознага кшталту. І колькі б мы не спрабавалі гісторыю асвятляць толькі з пэўнага выгаднага, каму бы то ні было пункту гледжання, ўсё роўна гістарычныя крыніцы, гістарыяграфія, сведчанні тых, хто прысутнічаў пры гэтых падзеях, яны прымушаюць рана ці позна гісторыю рабіць разварот, часам дыаметральна супрацьлеглы. Ну, Катерина. Спадзяюся, я адказала на пытанне. Так, Катерина, а вот скажите, калі ласка, вы выдатна адказалі і тут спасылаецеся ў сваіх праграмах і цяпер ужываеце тэрміны гістарычныя крыніцы там і гэтак далей. А вось дзе звычайнаму беларусу даведацца пра тое, што сапраўды адбывалася Другой сусветную вайну ў нашай краіне. Вось як вы дайшлі да вось гэтых усіх ведаў, як вы гэта даведаліся, што вы... Ну, Караткевіч, здаецца, я не памятаю, каб пра гэта пісаў, ён там пісаў пра шляхту, так? Вот адкуль вы даведаліся, дзе цяпер беларусы могуць даведаюцца не толькі ж з вашых ролікаў, так, і пра таго ж Кубу і гэтак далей? Справа ў тым, што гісторыя гэта не беларуская літаратура, і у Владзіміра Караткевіча нельга даведацца пра гісторыю, гэта, але Васіль Быкаў, мастацкая літаратура. Вось, гісторыя мае пад сабой заўсёды падставу, якая акурат і называецца гістарычныя крыніцы, і гэта нават не тое, як гісторыкі пішуць гісторыю, таму што ў кожнага гісторыка можа быць свой погляд на тую ці іншую з'яву. А крыніцы бываюць розныя, бываюць крыніцы пісьмовыя, бываюць крыніцы археалагічныя, і ўсяму гэтаму вучаць на гістарычным факультэце, які я калісьці заканчвала. І ў пісьмовых крыніцах бываюць розныя, дакументальныя, бывае нават сфрагістыка, нумізматыка, палеаграфія, і ўсё гэта выкарыстоўваецца для таго, каб стварыць карціну свету, якая дамінавала ў той ці іншы гістарычны перыяд. Калі камусьці цікава даведацца пра пэўны гістарычны перыяд, неважна, гэта гісторыя Другой сусветнай вайны, ці гэта гісторыя паўстання Костуся Каліноўскага, то я, запытацца ў шыі? расчарую. Няма лёгкіх шляхоў, і шыі тут не дапаможа, таму што трэба працаваць з крыніцамі, так ці іначай. Вельмі класна мець пры гэтым хаця бы азы адукацыі, каб адрозніваць зярняты ад сорнай травы і разумець, што варта ўвагі, а што не варта. Але калі ў мяне пытаюцца, а што пачытаць, то насамрэч я не дам адказу на гэтае пытанне. Я не магу параіць аднаго канкрэтнага аўтара, які бы як, ведаеце, як такую гістарычную біблію гісторыі Беларусі вось можна было адкрыць і пачытаць. Не, такога, на жаль, ці на шчасце, хутчэй, не існуе. Таму той, хто хоча адукоўвацца, ён мусіць ісці ў першую чаргу да крыніц, да сведчанняў, да архіваў, да кінахронік, фотахронік. Калі гаворка пра 20-е стагоддзе, то гэтага добра вельмі шмат. Ну, ці мець добрага настаўніка ў школе, выбачаюся. Так, яшчэ вельмі важна яшчэ вельмі важна на заканчэнні закрануць такі момант. Зараз улады актыўна выкарыстоўваюць гэты артыкул «Рэабілітацыя нацызму» дзеля таго, каб усталяваць свой ідэалагічны кантроль, але разам з тым гэта ж нясе нейкую небяспеку, гэта робіць прабелы ў гісторыі, у інтэрпрэтаванні гісторыі, і таксама да чаго пытання мы прыйдзем тады, на чым будаваць гэтую нацыянальную ідэю беларускую, калі будзе адна ідэалагічная павестка ў прасторы. Ці вось на вашу думку,
Ці можна на ідэалогіі пабудаваць? Насамрэч, плюралізм меркаванняў гэта вельмі карысна і гэта вельмі патрэбна. Без многіх меркаванняў не бывае дэмакратыі. Але дэмакратыя гэта яўна не тое, да чаго імкнецца рэжым у Беларусі сёння. Таму для яго, напэўна, гэта самы бяспечны шлях прызнаць все тое, што не стасуецца з ягонай галоўнай лініі партыі, чымсьці злачынным. Вельмі класна пры гэтым, я выбачаюся за сленг, прыпаяць нацызм. Вось, таму што гэта некая такая табуяваная тэма, якая адразу паводле ягонага меркавання адгарне ад чалавека, якому прыпісваюць гэтае злачынства пэўную частку аўдыторыі. Але, напэўна, я расчарую прадстаўнікоў рэжыму. Гэта не так. Я нават больш скажу, я цешуся тым, што, напэўна, супрацоўнікі Генеральнай пракуратуры паглядзелі ролікі кампаніі «Будзьма беларусамі», «Трызуб і пагоня». І, можа быць, яны нават трошачкі адукаваліся. І, можа быць, мы заранілі у іх душы зярнятка умение ставить пытанне, ці хаця бы цікавасці. Заранілі зярнятка. А ў нашым выпадку кропку мусім паставіць. Спадарыня Кацярына, час вобмаль. Дзякуй вялікі вам за тое, што знайшлі час для гэтай размовы, улічваючы акалічнасці вашай справы. Толькі нагадаю, Кацярына Ваданосава, тэлевядоўца, папулярызатарка гісторыі і культуры беларускай, была госцем нашага эфіру. Еўрапарламентар ад нямецкай партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» вельмі неадназначная палітычная сілы, якую часта называюць ультраправай, а часам нават не нацысцкай, даў эксклюзіўнае інтэрв'ю нашаму каналу. Так, недалёка мы адышлі ад папярэдняй тэмы. Арно Бауземмер заявіў, што ягоная партыя выступае за дыялог з усімі краінамі, у тым ліку з Беларусю і Расіяй. Паводле яго, санкцыі еўразвязу не прыносяць жаданых вынікаў і часта шкодзяць самім еўрапейцам. Ён таксама заявіў, што вайну ва ўкраіне трэба спыняць праз перамовы, а не праз пастаўкі зброі. Пры гэтым дэпутат ухіліўся ад простага адказу на пытанне пра адказнасць Владзіміра Пуціна за пачатак вайны. Бауземмер таксама раскрытыкаваў сучасную мадэль еўразвязу. Глядзіце інтэрв'ю са Страсбура карэспандэнта Белсату Алеся Сіліча. Спадар Бауземмер, мы не кожны дзень бяром інтэрв'ю ў прадстаўнікоў партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны». Але дазвольце пачаць з Беларусі, бо гэта больш цікавая тэма для нашай аўдыторыі. Якая пазіцыя вашай партыі датычна нашай краіны, рэжыму Александра Лукашэнкі, якога шмат хто называе апошнім дыктатарам Еўропы? Я мушу сказаць, што не мая задача судзіць, ці ёсць нехта дыктатарам ці не. Я мушу сказаць, што для нашай партыі мы ўжо 13 гадоў рэпрэзентуем і абараняем нямецкія інтарэсы. І нашая пазіцыя мець дыпламатыю з усімі іншымі партыямі і з усімі краінамі ў свеце. І кожная краіна павінна самая вызначаць, які ўрад яна сабе выбірае. Таму я ўвогуле не ў той пазіцыі, каб гэта ацэньваць. Нашая партыя кажа, нямецкія інтарэсы перш за ўсё. Нямецчына перадусім, гэта нашая пазіцыя. Мы спрабуем пільнаваць гэтыя інтарэсы, і нам падабаецца размаўляць з усімі. Дыпламаты павінны мець значна большую ролю ў свеце замест таго, каб весці войны або змагацца адзін з адным. Я б сказаў, што павінны быць размовы з Расіяй, а таксама з Беларуссю, і таксама ў Беларусі за пазіцыяй. Мы бачылі, калі ў нямецкім урадзе былі зялёныя, якія мелі вельмі маральна арыентаваную вонкавую палітыку, што гэта проста знішчыла каналы размоваў і не дапамагло зблізіць людзей. Мы хочам не так, як гэта часам падаюць медыі, што мы нібыта расколваем людзей. Наадварот, мы хочам аб'ядноўваць людзей у Нямецчыне, але таксама ў свеце. Калі я не памыляюся, вашая партыя выступае за дыялог з Александром Лукашэнкам і крытыкуе санкцыі супраць яго. Але які дыялог? Напрыклад, Лукашэнка перад пратэстамі ў 2020 годзе двойчы быў запрошаны ў Брусэль, але ён так і не прыехаў. Дык які дыялог магчымы з ім? Я ў парламенце з 2024 года, таму не магу каментаваць тое, што адбывалася раней датычна запрашэнняў канкрэтных лідараў некаторых краінаў. Але калі казаць у цэлым, калі вы працягваеце руку, а іншы бок кажа, што не хоча гэтага, вы можаце зрабіць гэта другі або, можа быць, і трэці раз. Але ў нейкі момант будзе ўзровень, калі вы скажаце: «Добра, ён не хоча размаўляць», тады мы не размаўляем. Тады могуць быць іншыя крокі або іншыя развязанні. Але я не ўпэўнены, што гэты ўзровень ужо дасягнуты. Таму давайте размаўляць, а не змагацца.
Але яшчэ раз, які дыялог магчымы з ім? Ці павінен Еўразвяз запрашаць яго зноў і зноў на размовы, або павінен спрабаваць гуляць у ягоную гульню з палітычнымі зняволенымі, напрыклад? Я могу сказаць вам, што я член ініцыятывы пад назвай «Стоп санкцыям». Гэта азначае перш за ўсё санкцыі, якія Нямецчына або Еўразвяз увялі супраць Расіі, але гэта таксама датычыць санкцыяў супраць іншых. Пытанне заўсёды, ці ёсць у гэтым інтарэс для нас, ці не. І, магчыма, калі гаварыць пра санкцыі супраць Расіі, калі яны прыводзяць да праблемаў для нас, напрыклад, высокія цэны на энергію для прамысловасці, для кожнага нямецкага або еўрапейскага грамадзяніна, тады навошта санкцыі? Санкцыі павінны нешта спыняць або павінны ствараць праблемы для тых, супраць каго яны ўводзяцца. Але я не бачу, каб санкцыі спынялі людзей у тых краінах, супраць якіх яны ўводзяцца. Яны проста ствараюць праблемы для нас, таму гэта нядобрая рэч. У Нямецчыне, а таксама ў Еўропе была дыскусія пра скандал, што датычыў вашага калегі ў партыі Йорга Дорнаў, які меў сельскагаспадарчы бізнес у Беларусі, кампанію «Цыбулька Бел» каля Ліды. Паводле журналісцкага расследавання, на гэтых плантацыях працавалі палітычныя зняволеныя. Якія вашыя каментары наконт гэтага? I must tell you, I'm not a speaker of Mr. Dornau. I saw that there was one Я мушу сказаць, што я не прадстаўнік спадара Дорнаў. Я бачыў, што ён атрымаў штраф, бо не быў празрысты ў доходах, што атрымліваў ад гэтага бізнесу. Думаю, што яго пакаралі ў зямельным парламенце Саксоніі, але з іншага боку расследаванне яшчэ працягваецца. Таму што я магу сказаць тут? Ніколі не добра змешваць палітычныя інтарэсы і асабістыя бізнес-інтарэсы. Я магу сказаць толькі пра сябе. У мяне быў невялікі сельскагаспадарчы бізнес, і я спыніў яго, бо ў мяне няма часу. Калі ў калег ёсць час, трэба памятаць, што мы не прафесіянальныя палітыкі. У Нямецчыне былі палітыкі, як Вольфганг Шойбле, які быў у Бундестагу 50 гадоў. Але ўсе ведаюць, што большасць з нас можа мець 4 або 5 гадоў у парламенце, а потым вярнуцца да сваёй прафесіі. Таму гэта вельмі тонкая чырвоная лінія, калі вы займаецеся палітыкай і адначасова працуеце ў іншым месцы. Але гэта не павінна быць забаронена. Ніколі. Бо ў нас ёсць свабодны мандат. І я не магу каментаваць спадара Дорнаў, ён мой калега. Яшчэ одно пытанне пра Беларусь. Была таксама інфармацыя, што палітыкі альтэрнатывы для Нямецчыны ездзілі ў Беларусь у якасці міжнародных назіральнікаў падчас выбараў і пасля заявілі, што выбары былі дэмакратычнымі. Як гэта вы каментуеце? Гэта тая ж самая сітуацыя. Мы павінны размаўляць з тымі калегамі, якія там былі. У нас часта ёсць назіральнікі на выбарах. Напрыклад, на мінулым тыдні былі выбары ў Калумбіі, дзе таксама быў наш калега з партыі, спадар Йонген. Я не ведаю дакладна, хто быў назіральнікам у Беларусі, але калі адзін або двое з іх прыйшлі да высновы, што гэта было дэмакратычна, тады ў мяне няма сумневаў, што гэта было дэмакратычна. Пераходзячы ад беларускай тэмы да больш шырокага еўрапейскага кантэксту, вашая партыя, калі я не памыляюся, крытыкуе сучасную мадэль еўразвязу. Якую мадэль вы і вашая партыя бачыце як ідэальную для Еўропы? Напрыклад, вы крытыкуеце гэтую мадэль, але ў той жа час дэпутат Еўрапарламенту. That's a question I often got. But to make differences, you have to change the system from inside. Гэта пытанне, якое я часта атрымліваю. Але калі вы хочаце нешта змяніць, вы павінны змяніць сістэму знутры, інакш вы робіце рэвалюцыю. Ніхто, ніводны разумны чалавек у Нямецчыне не хоча рэвалюцыі. Мы спрабуем змяніць еўразвяз знутры, і калі вы пытаецеся, якой мадэлі я б аддаў перавагу, то гэта базавая мадэль з рымскіх дамоў 1957 года, якая была галоўным чынам эканамічным саюзам. Тое, што мы маем цяпер, гэта пэўнага кшталту структура ўлады. Мы бачым, што спадарыня фон дэр Ляйен сёння тут. Яна ўвесь час стварае новыя агенцтвы і новыя інстытуцыі, і ўсё больш людзей працуе тут. Інстытуцыя расце і расце, і замест таго, каб рабіць жыццё еўрапейцаў лепшым, яна спрабуе ўсё больш кантраляваць. Паглядзіце на Digital Services Act. Свабода слова ў сур'ёзнай небяспецы. У нас быў кандыдат у Нямецчыне, які балатаваўся на пасаду мэра аднаго гораду. Здаецца, Людвігсгафен. Можа, каля 100 000 жыхароў. І яму не дазволілі браць удзел у гэтай мэрскай кампаніі, бо сказалі, што ён можа быць небяспечным чалавекам. Іншы прыклад, як людзей па-рознаму трактуюць у розных краінах. Паглядзіце на Угоршчыну. У Угоршчыне была радыёстанцыя, якую ўрад закрыў, і пасля былі санкцыі з боку Еўразвязу. Але ў Нямецчыне ў нас быў часопіс «Кампакт-магацын». І галоўны рэдактар Юрген Эльзесер меў выпадак з паліцыяй, якая прыйшла да яго дадому раніцаю і не
было нічога, ніякай рэакцыі з еўразвязу, ніякай пастановы еўрапейскага суда, нічога. Гэта падвойныя стандарты, вельмі вялікая праблема. Ці можна параўнаць вашу ролю цяпер з місіяй брытанскай дэлегацыі тут у парламенце, якая была вельмі актыўнай перад брэкзітам і рабіла ўсё, каб Брытанія выйшла з еўразвязу? Ці гэта той самы выпадак? We like to make changes. And if there is Мы кажам, што хочам зрабіць змены. І калі аднойчы мы ўбачым, што змены немагчымыя, тады апошняй захадаю будзе выхад з еўразвязу. Але пакуль у нас ёсць надзея, бо, як вы бачыце, у парламенце 8 групаў. Мы адна з гэтых груп. Еўропа суверэнных нацыяў. Учора, дзякуючы нашым галасам, з'явілася большасць, каб спыніць нелегальную міграцыю разам з еўрапейскай народнай партыяй, патрыётамі за Еўропу, еўрапейскімі кансерватарамі і рэфармістамі і нашай групай ЕСН. І гэта новая большасць, якая з'явілася, магчыма, за апошнія паўгода. Таму гэты брандмауэр, кордон санітэр, паволі знікае. Мы робім палітыку для людзей у Нямецчыне і ў Еўропе. І я думаю, што гэтая пазіцыя атрымлівае ўсё больш павагі і павольна дапаможа развязаць праблемы, што маем сёння. And I think that got more respect and will very slowly solve problems that we now have. Не секрет, што вашу партыю часта называюць ультраправай, а часам параўноўваюць з неанацыстамі. Ці маюць гэтыя параўнанні і падставы? Я магу сказаць вам, што ў нашай партыі няма неанацыстаў або нацыстаў ці кагосьці падобнага, і мы ніколі не будзем цярпець нечага падобнага. Адна з галоўных тэмаў у парадку дня еўразвязу і ў медыях цяпер вайна ва ўкраіне. Якая пазіцыя вашай партыі і ваша асабістая датычна гэтай вайны? Ці павінен еўразвяз працягваць дапамагаць Украіне, або ёсць іншыя сродкі, каб спыніць гэтую вайну? Я думаю, што гэта нядобры падыход казаць, што мы дапамагаем Украіне, дасылаючы зброю, яшчэ зброю і яшчэ зброю. Гэта вядзе толькі да прадаўжэння баявых дзеянняў і вайны. З самага пачатку мы казалі, што павінны быць дыпламатыя, і мы бачылі, што ў пачатку вайны, здаецца, ў красавіку або ў траўні былі перамовы ў Стамбуле, якія маглі зблізіць абодва бакі. І, магчыма, Украіна адна з самых карумпаваных краінаў у свеце. Я думаю, што спадар Зеленскі не мае сапраўднай зацікаўленасці ў спыненні вайны, бо грошы паступаюць, і ён можа працаваць з гэтымі грашыма. Тым часам людзі гінуць ва ўкраіне, а таксама ў Расіі, і гэта сапраўды дрэнна. Нам цяжка бачыць, як людзі гінуць. Мы хочам спыніць гэтую вайну як мага хутчэй. Але вы ўвогуле не згадалі Владзіміра Пуціна. Хто павінен несці асноўную адказнасць за гэтую вайну? Зеленскі ці ўсё ж Пуцін, якога вы зусім не згадалі, які пачаў гэтую вайну і агрэсію? I don't have to tell you that there was a history before that the war is much longer than since 2022. Мне не трэба казаць вам, што перад гэтым была гісторыя. Вайна не пачалася толькі ў 2022 годзе. Гаварыць толькі пра ўчора і ўчора гэта не частка развязання. Я думаю, што вельмі добра, што цяпер ёсць канал для размоваў і людзі размаўляюць. Расійскія дэлегацыі ездзяць у Вашынгтон і сустракаюцца тут, у Еўропе. Нешта адбываецца. Нашае жаданне, каб такія дамоўленасці былі дасягнутыя раней. Кожны дзень людзі гінуць. Але цяпер хаця б нешта адбываецца, і ёсць надзея, што вайна скончыцца. Маё апошняе пытанне пра Іран, які цяпер на першым месцы ў сусветным парадку дня. Ваше меркаванне як сябра Еўрапарламенту. Ці еўразвяз мусіць браць удзел у гэтым канфлікце, альбо павінен трымацца ў баку? І чаму? I think we should, as Germany, as well as the European Union, we should not be involved. We are involved because you see the prices on the gas stations. Everybody of your viewer, I think, too. Я думаю, што Нямецчына і Еўразвяз не павінны браць удзелу. Вядома, мы ўскосна ўцягнутыя, бо вы бачыце цэны на запраўках. Кожны і вашыя гледачы таксама мае з гэтым праблемы. Але мы не павінны быць часткаю гэтай вайны і ніколі не павінны пасылаць туды салдат. Я спадзяюся, што амерыканскі ўрад і, магчыма, Ізраіль спыняць баявыя дзеянні, бо яны мусяць знайсці свае ўласныя развязанні. Ёсць людзі ў Іране, якія вельмі жорстка абыходзіліся са сваім уласным народам. І з майго гледзяшча было б добра пайсці туды, каб спыніць гэта і выратаваць жыцці іранскага народу. Дзякуй за вашу пазіцыю. Сёння з намі быў дэпутат Еўрапейскага парламента, чалец партыі «Альтернатив фюр Дойчланд» Арно Баусемер. Алексеевич Белсад, Страсбург, Францыя. Так, супраць.
У нашій традыцыйнай рубрыцы «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй БГ-медыа, зварот праз тык-ток наконт стану дваровай тэрыторыі. Гэтым разам да ўладаў слоніму. Мясцовыя жыхары звяртаюць увагу на адсутнасць дарогі і тратуараў, а таксама пляцоўкі для дзяцей. Жыхары дому нумар 97 на вуліцы Берасцейскай у Слонімі сцвярджаюць, што ў двары няма цвёрдага пакрыцця дарогі і ходніку. Маўляў, з надыходам вясны, калі зямля размакае, сітуацыя набліжаецца да крытычнай. Другая праблема – у двары няма дзіцячай пляцоўкі. Ні арэляў, ні горак, ні пясочніцы. Усё гэта, на думку мясцовых жыхароў, стварае небяспечную і некамфортную прастору. У каментарах можна сустрэць меркаванне, што дарогі ў гэтым двары як у сярэднявеччы і што на старой Берасцейскай амаль усе двары такія. Гаспадарства, і на гэтым ставім кропку. Студыі Белсат. Дзякуем за увагу, вашыя каментары і падабайкі. Для вас працаваў Алесь Залеўскі і Юлія Лабанова. Да сустрэчаў. Пакуль.